Зараз у нас у студыі ўжо гатовы Сяргей Бесараб, і вось такі лагічны ланцужок. Калі Бесараб прыходзіць у студыю, аб чым ён будзе весці размову? Першае, Чэрнобыль ужо быў, 9 траўня парад гэта не яго тэма, а лайнер і вірус. Сяргей, лайнер і вірус будзе? Так, будзе. Вітаем. Распавядзіце, гэта такі трылер, распавядзіце, што там было. Вельмі цікавая рэч. У траўні 2026 года міжнародная медыя абляцела трывожная навіна. Ля берагоў Каба-Верде ў татальнай изоляцыі стаіць экспедыцыйны лайнер МВ «Гондьюс». Гэта далёка не звычайны турыстычны лайнер, а звышабаронены ледакол, пабудаваны ў 2019 годзе спецыяльна для экспедыцыяў у суровых раёнах накшталт Антарктыкі. Бранявая капсула, квіток у якую каштуе каля $5000, якая раптам нечакана ператварылася ў палату інфекцыйнага аддзялення шпіталю. На борце 149 пасажыраў, фактычна закладнікаў, і экіпаж у поўнай біялагічнай ахове. Прычына – выбух хантавіруса, ад якога ўжо памерлі 3 чалавека, а яшчэ з аднаго змагаюцца дактары. Усе мы памятаем гісторыю лайнера «Дыямант Прынцэс» у самым пачатку пандэміі ковіду. Але цяпер перад эпідэміолагамі стаіць значна больш жахлівае раўнанне з невядомымі пераменнымі. Ніхто не ведае крыніцы, ніхто не ўпэўнены ў механіцы. Але гэта ўжо не проста вірусалагічны інцыдэнт. Гэта мадэль будучыні, у якой усім нам давядзецца выжываць. Што за незвычайны вірус захапіў лайнер МВ «Гондьюс»? Гэта хантавірус. Тое, што кардынальна адрозніваецца ад каронавіруса. Паводле лятальнасці і цяжару паражэння гэта аналаг жахлівых эболы і марбурга. Вірус пранікае ў нашы судзіны, замацоўваецца на рэцэптарах бета-інтэгрынаў, а потым проста ператварае судзіны ў рэшата, парушаючы іх герметычнасць. Заканчвае справу магутны цытакінавы шторм, які знішчае лёгкія. Хантавірус – гэта класічны зааноз. Ён шчыльна звязаны з грызунамі. Самі яны пры гэтым не хварэюць. Людзі інфікуюцца праз высахлы дробны пыл, біяэразолі, з вылучэннямі мышэй ці, напрыклад, алянёвых хамякоў. Думаеце, гэта праблема выключна старых памяшканняў ці складоў з прытхлым паветрам? Думаеце, вас абароняць грошы і ўзровень камфорту? Не. Гэта ілюзія разбурылася яшчэ ў лютым 2025 года. У элітным доме ў Санта-Фе знайшлі мёртвым легенду Галівуда Джина Гекмана і ягоную жонку Бетсі Аракаву. Людзі загінулі менавіта ад хантавіруса. Элітная віла і грошы не ўратавалі ад кантакту з мясцовымі мышамі. Агулам у выпадку хантавірусу чалавецтва ад вынішчэння дасюль ратавала толькі тое, што гістарычна ў большасці хантавірусаў не было выпадкаў перадачы паміж людзьмі. Хвароба звычайна абрывалася на носьбіце. Але чаму ўсе медыкі з трывогаю глядзяць зараз на круіз? Бо мяркуецца, што нулявыя пацыенты ў Паўднёвай Амерыцы перад пасадкай на лайнер маглі падхапіць хантавірус штаму Анды. Гэта унікальнае эвалюцыйнае выключэнне. Вірус здольны перадавацца паміж людзьмі наўпрост, абмінаючы грызуноў, з бессімптомным інкубацыйным перыядам аж 1,5 месяца. Раней нешта такое зафіксавалі толькі ў каліфарнійскім горадзе Мэмонт-Лейкс для заходнеамерыканскага штаму хантавірусу. Але для ўсіх гэтых эвалюцыйных выключэнняў маецца навуковае абгрунтаванне. Сучасныя філагеаграфічныя мадэлі паказваюць, што праз кліматычныя змены шмат якія віды дзікіх жывёлаў масава мяняюць арэалы пражывання. Да 2070 года прагназуецца не менш за 300 000 кантактаў паміж раней незнаёмымі відамі і павелічэнне інтэнсіўнасці віруснага абмена ў 4000 разоў. І вось усе гэтыя віды, гэтыя кантакты і абмены, усё гэта будзе працякаць не ў пустках і ў лясах, а ў месцах прахалоды. Там, дзе стаяць нашы гарады, ці будуюцца элітныя вілы. Ідзе масавая адаптацыя штамаў жывёльных вірусаў пад чалавека, паводле так званай гіпотэзы спілоўвер. Тое, што толькі пачынае праглядацца на гарызонце, ужо мае назву. Вірусолагі называюць гэта тэрмінам пандэміцэн, эпоха пандэміяў. Запомніце гэта слова. Каб нейкі бяспечны раней штам сфармаваў здольнасць да перадачы ў чалавечым асяроддзі, выпрацаваў асаблівы сератып, патрэбна вялікая колькасць генетычных зменаў. Аматары тэорыі змовы скажуць пра нейкія таемныя лабараторыі, але не. Зямля сама ператварылася ў гіганцкую вірусалагічную лабараторыю. Праз цеплыню мацерыкоў
праз антысанітарыю супольнага ўтрымання жывёл, праз урбанізацыю гарадоў-мільённікаў і безадказнасць бюракратыяў. Спрошчаная, хуткая адаптацыя і эпоха перманентных эпідэміяў, дзе надзеі на бяспечнае паслякавіднае існаванне больш не працуюць. Вось што такое пандэміцэн. Што ж чалавецтву з гэтым рабіць, спытаеце вы? Як выжыць у пандэміцэне? Адказ тут просты. Біялагічная перасцярога і канцэнтраваны прэвентыўны маніторынг на ўзроўні краінаў і ўрадаў. Ужо сёння ўкладаць грошы трэба не ў вайсковыя замовы, а ў сістэмы вірусалагічнага кантролю і хуткага рэагавання на біялагічныя пагрозы. Пандэмія каронавіруса была для чалавецтва выдатнаю пясочніцаю, каб напрацаваць методыкі адказу на новыя выклікі. Ці напрацаваліся яны? Усе мы, верагодна, праверым бліжэйшым часам. А пакуль што я раю вам сачыць за навінамі пра круізны лайнер МВ «Гондіус» і не хаваць далёка санітайзеры, ультрафіолетавыя лямпы, рэспіратары FFP3. Бо будучыня яшчэ прымусіць вас дбаць пра свой санітарны суверэнітэт і рэспіраторную гігіену. Да пабачення ў эфіры. І сачыце за лікам бактэрыяў, а не банкнотаў. Сергей, а ці ёсць такое меркаванне, што гэта ўсё змова бig-фармы, фармацэўтаў, не? Я чуў дзесьці такое. Ніякіх вірусаў не існуе, але... Сказаў табе, гэта не Я змова. сказаў пра тэорыі змовы, яны не патрэбны. У той сітуацыі, якая зараз складаецца з-за кліматычных зменаў, ніякія тэорыі змовы не патрэбны. Яны выглядаюць намнога прасцей, чым тое, што адбываецца ў рэальным жыцці. То бок, мыць рукі, не цалаваць таго, хто цалаваўся з нейкімі пацукамі, не мацаць ад жывёлінаў нейкія там часткі у таго, што ад іх застаецца, і заўсёды... Часта мацаеш часткі ад жывёлін? У каго ёсць жывёліны, тыя мацаюць. Не трэба. Трэба заўсёды пільнаваць за сваім Будзем спадзявацца, здароўем. што не будзе яшчэ адной эпідэміі, пандэміі, Але і ўсё будзе. будзе Я добра. гляжу на Сергея і бачу, што будзе. Дзякуй вялікі. Ну, такі, які свет, такі і навіны. Так, не мы такія, жыццё такое. Сапраўды. А зараз яшчэ і Вольга Старасціна дадасць нам вось гэта навіны з будучыні. Нават не ведаю, ці хочацца ведаць, што там у гэтай будучыні.